Христос воскрос! Сапраўды воскрос! Прывітанне, сябры! У гэтыя святочныя светлыя пасхальныя дні ва ўсіх кінтэатрах краіны стартуе пракат фільма «Родительский дом». По сюжету усімі любімай і папулярнейшай беларускай песні «Хата бацькоў». У мінулым годзе было прынята рашэнне падтрымаць наша беларускае кіно, тым больш, што кіраўнік дзяржавы Александр Григорьевич Лукашенко увесь час акцэнтуе на гэтым увагу, што нам патрэбна наша, сваё беларускае кіно, ну і кіно знята у падтрымку нашых традыцыйных каштоўнасцяў, усяго самага найлепшага. Ваш пакорны слуга таксама сыграў адну з галоўных ралей у гэтым кіно ўпершыню за сваё жыццё з вялікімі акцёрамі Романом Курцам, Палінай Максімовай і іншымі акцёрамі. Я таксама, і ансамбль «Дразды» паявіцца ў гэтым фільме з 23 красавіка ва ўсіх кінтэатрах краіны. Квіткі ўжо можна купіць. Ідзіце, глядзіце, і мы вельмі чакаем вашай адзнакі. «Хата бацькоў» не прадаецца.